быццам спецыяльна вырашыў зрабіць разнастайнай палескую раўніну. І нібыта пяцярнёй правёў па гэтай мясцовасці і пакінуў тут своеасаблівы след. Навокал раўнінныя прасторы, а наш Мазыр перасякаюць глыбокія яры, якія літаральна на вачах ператвараюцца ў вуліцы, а потым ізноў уздымаюцца да гары петлямі. Як жа магчыма не любіць гэты горад, адзін з самых прыгожых і загадкавых у Беларусі? Беларуская Швейцарыя, жамчужына Палессе, горад пад клёнамі. Усё гэта Мазыр, горад, які не падобны на ўсе іншыя гарады Беларусі. З аднаго боку тут высокія халмы, якія мясцовыя жыхары называюць горамі. Але ж так не бывае ў горных краінах, каб у падножжа Круч працякала шырокая і павольная рака Прыпяць. У тыя часы, калі беларуская зямля была яшчэ не абжытым, дрымучым краем, мазырская града здавалася нашым продкам-славянам чароўнай і таямнічай зямлёй, якая валодала звышнатуральнай сілай. Але ж людзі ўсё роўна вырашылі пасяліцца тут. Так і пачаўся летапіс месца з дзіўнай назвай Мазыр. Версій аб паходжанні назвы горада некалькі. Па адной з іх два браты ніяк не маглі падзяліць тут бочкі з тлушчам. Кожны крычаў: мой жыр, ацюль можыр, Мазыр. Па другой версіі Мазыр ад назвы Мазур, народа, што вырашыў тут пасяліцца. А мабыць, ад вялікай колькасці халмоў, Масар, Мазыр. Але ж самае прыгожае ад слова масыр, старажытна-скандынаўскага клён. Горад пад клёнамі, які ператвараецца восенню ў залатое чароўнае царства. Ёсць у Мазыры гара пад назвай Шайтан, чортава месца, кажуць пра яе людзі. Правільнай формы нібыта яйка, што закопана на палову зямлю. Шмат легендаў ёсць пра гэтую гару. Быццам менавіта яе выбралі ведзьмакі ды чараўніцы, каб варажыць і насылаць на людзей заклінанні. Нехта лічыць, што гэта курган, які насыпалі татар-манголы. Яны не здолелі перамагчы тут мясцовых жыхароў і панеслі значныя страты. А дзякуючы мазыранам Русь стала белай, свабоднай. Увогуле Мазыр заўсёды першым сустракаў ворагаў зямлі беларускай і прымаў самыя цяжкія бітвы. Спачатку ў складзе Вялікага княства Літоўскага, а потым і Рэчы Паспалітай. Наш Мазыр спакон веку быў значна ўмацаваны. Спачатку гэта быў роў, вал, частакол, а потым пачалі ўзводзіць знакаміты Мазырскі замак. Яго пабудавалі па-апошняму ў тыя часы слававаеннай тэхнікі. Сцены былі з моранага дуба, якія не брала не толькі мушкетная куля, а нават і не кожнае гарматнае ядро. Дарэчы, менавіта з прыпяцкіх лясоў Пётр I будзе браць мораны дуб на абшыўку сваіх караблёў. Вежы мазырскага замка ў вышыню складалі 25 метраў, а яшчэ былі абмазаны глінай, каб у ворагу не было магчымасці іх падпаліць. Зімой валы замка залівалі вадой, і яны былі склізкімі. А калі падыходзілі ворагі, яшчэ і натапарваліся вострымі каламі.
Побач з Мазырам праходзіў знакаміты гандлёвы шлях з варагаў у грэкі, а рака Прыпяць стварала спрыяльныя ўмовы для развіццю гандлю, а значыць для рамеснай вытворчасці, умацавання і развіцця горада. Славіўся Мазыр сваімі ганчарамі. З іх майстэрняў выходзілі разнастайныя збаны, вазы, кубкі. Ганчарныя вырабы заўсёды непаўторныя па сваёй сутнасці. Яшчэ ні аднойчы не атрымлівалася ў ганчара зрабіць на коле абсалютных блізнятаў. Нават калі пажадае, бо рукі жывыя, ды яшчэ душа, якая няздольная не адлюстравацца на падатлівай гліне. Незвычайна, што назіранне за работай ганчара так заварожвае. Глядач непрыкметны для сябе ператвараецца ў творца, перажывае увесь працэс, калі кожны рух ужо змяняе форму пасудзіны, вымушае яго сцены збліжацца ці разыходзіцца, акругляцца ці выцягвацца. І калі пашчасціла назіраць за гэтым, абавязкова адчуеш нейкі асаблівы ўнутраны стан, які цяжка апісаць словамі, які заўсёды напаўняе пачуццём гармоніі і радасці. Адкуль яно? Вырабы з гліны і сёння ўпрыгожваюць вуліцы горада, а само ганчарнае мастацтва перадаецца з пакалення ў пакаленне. Імкненне да самастойнасці і свабодалюбівы характар адрознівалі Мазыр ва ўсе часы. Як вынік, у 16 стагоддзі польскі кароль Стэфан Баторый надае гораду магдыбургскае права, а разам з правам уласны герб. На сённяшні дзень Мазыр адзіны ў Беларусі горад, на гербе якога красуецца арол, чорны колер на ім зямля, блакітны рака. І падкрэслівае гэты дзяржаўны сімвал, што ніколі Мазыр не перадаваўся ва ўласнае ўладанне. Мазыр належаў да ліку самых прыгожых і чыстых гарадоў заходнерускага краю. Горад быў забудаваны драўлянымі будынкамі правільнай архітэктуры рускага стылю з прымессю візантыйскіх элементаў. А на спаскі кірмаш у Мазыр з'язджаліся прадстаўнікі дваранства і купецтва, суседніх паветаў і губерняў. Прускія ды пазнанскія купцы скупалі тут лён, сала, пяньку, вэнджаную рыбу, рыбін тлушч і скуры. Храмы – жывая адвечная гісторыя нацыі і дзяржавы. Яны жывыя сведкі той складанай і супярэчлівай гісторыі Мазыра, якую яны, здаецца, захоўваюць у маўклівым і гордым маўчанні, задумваючыся аб спрадвечных ісцінах. Але яны не маўчаць, іх проста трэба ўмець слухаць. Свята-Міхайлаўскі кафедральны сабор – адзін з тых рарытэтаў гісторыі, які захаваўся ў наш час. Яшчэ ў 18 стагоддзі гэта быў касцёл, але пасля ўваходжання Беларусі ў склад расійскай імперыі пачаліся ганенні католікаў, і касцёл быў саборам для праваслаўных. Хаця падчас Другой сусветнай вайны, згодна з дамоўленасці, раніцай тут праводзілі службу праваслаўныя, а ўвечары католікі, у якіх на той час свайго касцёла не было. Мазыр – горад старажытны і вечна малады. Яго плошчы і вуліцы, праспекты, гістарычныя помнікі і асобныя будынкі – усё прасякнута нейкай незвычайнай прывабнасцю і своеасаблівасцю, дзе гістарычнае мінулае пераплятаецца з днём сённяшнім. Прыязджаюць у наш горад турысты, каб пачуць на каменнай брукаванцы замка над Прыпяццю крокі гісторыі. Прыязджаюць, улюбляюцца ў гэты паўднёвы гарадок Беларусі і ад'язджаюць з яго, пакідаючы тут частку свайго сэрца. А Мазыр заўсёды гатовы зноў сустрэць сваіх гасцей распрасцёртымі, узгорыстымі абдымкамі.